магчыма, одно з самых важных мерапрыемстваў для беларускай дыяспоры. Вось па паручэнню віленскай суполкі партыі «Народная грамада» некалькі словаў. Вось Миколай Климович, актывіст партыі «Народная грамада» з Пінску, паэт, гісторык, мясцовы патрыёт і Беларусі, і заходняга Палесся, Пінску, ведаў усё аб сваім горадзе, мог любому наведвальніку Пінска расказаць ад сярэднявечча да 21 стагоддзя аб сваёй малай радзіме. І за гэта ён і забіты лукашысцкімі калабарантамі Расіі. Вось, бо такіх не любяць. Не любяць патрыётаў Беларусі, такіх як Вітальд Ашурак, такіх як Алесь Пушкін і як іншыя, як змагары з палка Каліновска. І вось сёння да 4 ночі так атрымалася, не выпадкова, але чытаў біяграфію Бруна Крайскага. Гэта аўстрыйскі сацыял-дэмакрат, адзін з самых вядомых на планеце ў 20 стагоддзі палітыкаў. І вось у 1934 годзе ў Аўстрыі перамаглі аўстрафашысты. Энгельберт Дольфус, ён разагнаў парламент, і офіс аўстрыйскіх сацыял-дэмакратаў быў на эміграцыі ў чэхаславацкім на той момант горадзе Брно. Затым адбылася гітлераўская анексія Аўстрыі і потым і Чэхаславаччыны, і ўжо сацыял-дэмакраты былі ў Швецыі. То бок 11 год эміграцыі, вось як і зараз Народная грамада, пераемнікі беларускай сацыялістычнай грамады, дзейнічалі аўстрыйцы 11 год у Швецыі, у Чэхаславаччыне. І дзякуючы вось такім, самае цікавае, ён был яўрэем, ён был не аўстрыйцам, да, як Гітлер, які сваю радзіму анексаваў, да? Як от Лукашенко, ён же не расеец. Ось такая цікавая паралель. І ось Бруно Крайскі на эміграцыі павестку незалежнай Аўстрыі рабіў, бо нават некаторыя сацыял-дэмакраты нямецкія 40-е былі за адзіную Германію і Аўстрыю. І ось зараз мы ў такім же самым становішчы, а тыя, хто не змог выехаць, яны забітыя. І зараз людзі, нават выходзячы з кратаў, яны паміраюць ад хваробаў. Жанчыны многія не могуць дзяцей мець, бо пасля тых канцэнтрацыйных лагераў, да, лукашэнкаўскіх фашыстаў, яны хтосьці памірае праз паўгады, хтосьці праз год. Но трэба сказаць, што ніколі нельга забывацца аб тых, хто загінуў, бо яны жывуць у нашых сэрцах. І вось і Мікола Клімович, і ўсе іншыя. І мы абавязаны працягваць не проста выжываць, а змагацца і жыць дзякуючы вось гэтых людзей. І таму мы сёння тут. Жыве Беларусь!